Мы ведаем пра 10 Божых запаведзяў са старога запавету, аднак і ў новым запавеце Езус Христос многа нагадвае пра Божыя запаведзі. І неаднойчы ён звяртаецца да іх, і неаднойчы ён іх цытуе. І, напрыклад, калі мы возьмем яго слаўнае казанне, так званае казанне на гары, ці казанне 8 благаслаўленняў, ён таксама там узгадвае пра Божыя запаведзі. Ён узгадвае пра Божыя запаведзі і пры сваёй размове з маладым багатым чалавекам, на што і апіраецца таксама святы айцец Бенедыкт XVI ў сваім пасланні на дзень моладзі гэтага году. 10 Божых запаведзяў маюць асаблівае значэнне не толькі ў жыцці габрэйскага народа, але таксама і ў жыцці хрысціян, бо хрысціяне прызнаюць іх найважнейшымі Божымі наказамі. Менавіта таму з старажытных часоў каталіцкі касцёл стараецца навучыць людзей Божых запаведзяў і стараецца аб'ясняць іх, стараецца скланіць чалавека, каб ён жыў паводле гэтых запаведзяў. Каб лепей прыблізіць вартасць дэкалогу 10 Божых запаведзяў сучаснаму чалавеку, варта задумацца над наступным пытаннем. Ці 10 Божых запаведзяў яшчэ актуальныя, ці не зусім не актуальныя, аб чым мы ўжо сёння на пачатку гаварылі. І ці сучасны чалавек павінен іх перасцерагаць, ці ён павінен трымацца ў сваім жыцці гэтых 10 Божых запаведзяў. Калі мы паглядзім на іх, калі мы іх прачытаем, яны вельмі простыя, і яны вельмі лагічныя, бо ў іх адносіны паміж Богам і паміж людзьмі, паміж Богам і чалавекам і паміж людзьмі, гэта ўсё зразумела. Аднак мы добра ведаем, што ў жыцці жыць паводле гэтых запаведзяў не вельмі лёгка. Мы вельмі часта кажам, нават асабліва пасля споведзі, пасля добрых рэкалекцый, што мы ўжо будзем жыць зусім інакш, што мы будзем лепшымі. Аднак праходзіць дзень-другі, і мы пра гэта забываемся і зноў жывём такім самым жыццём, як жылі, а можа яшчэ часамі і горш. Як мы ведаем, адказваючы на гэтае пытанне, ці трэба перасцерагаць Божыя запаведзі, ці яны актуальныя сёння, ці не, трэба ўспомніць пра тое, што Езус Христос даў нам новы запавет. Езус Христос прынёс нам новы закон – любіць Бога і любіць свайго бліжняга. Аднак у той сам час гэты новы закон не адмяняе старога закона. Успомнім на словы Езуса Христа. Не думаеце, што я прыйшоў адмяніць права? Не. Я не прыйшоў адмяніць права, але выканаць права і пацвердзіць гэтае права. А цяпер паслухаем яго іншых слоў. Некаторыя з іх таксама сёння ўжо былі цытаваныя. Слоў з Евангелія паводле Мацвея. Вы чулі, што сказана прарокам? Не забівай, а хто заб'е, пападае суду. А я кажу вам, што кожны, хто гневаецца на брата свайго марна, пападае суду. Вы чулі, што сказана прарокам? Не чужалож. А я вам кажу, што кожны, хто глядзіць на жанчыну з пажадаю, ужо учыніў чужалоства з ёю ў сэрцы сваім. Зноў жа вы чулі, што сказана продкам: не давай ілжывай присягі, а выконвай перад Панам присягі твае. А я вам кажу, не присягай зусім, ні небам, бо яно трон Божий, ні зямлёю, бо яна падножжа нагам яго, ні Єрусалемам, бо ён горад вялікага цара. Ні галавою тваёю не присягай, бо не можаш ніводнай валасінкі зрабіць белаю альбо чорнаю. І хай будзе слова ваша так, не, а што звыш гэтага, гэта ўсё ад злога. Вы чулі, што сказана: любі блізкага твайго і ненавідзь ворага твайго. А я вам кажу, любіце ворагаў вашых, благаслаўляйце кляцьбітаў вашых, рабіце дабро ненавеснікам вашым і маліцеся за крыўдзіцеляў вашых і за ганіцеляў вашых. З гэтых слоў відавочна, што Езус надае дэкалагу, надае гэтым 10 Божым запаведзям новы сэнс, новае гучанне. Адначасова ён не перакрэслівае пастанаўленняў дэкалагу. Езус як увасабленне любові Бога да чалавека заклікае, каб мы з любоўю прынялі Божае права і з любоўю яго выконвалі. Каб мы любілі бліжняга і не аддавалі злом за зло.
З гэтага ўсяго вынікае, што Божае права з'яўляецца і сёння актуальным у святле новага запавету. Божыя запаведзі, яны прадстаўляюць сабою фундаментальныя ўварункаванні адносін паміж Богам і чалавекам, паміж Богам і яго народам. Менавіта Божыя запаведзі запрашаюць чалавека да сумеснага удзелу разам з Богам і распачатым праз Бога вызваленне чалавека з граху. Паглядзім, ад чаго яны распачынаюцца. Я ваш Бог, я Бог адзін, я той, які вас вызваліў, які вас вывеў з егіпецкай няволі. А Jesús Христос, Сын Божий, вывеў нас з няволі грахоўнай. І таму Божыя запаведзі у святле новага запавету, у святле любові да Бога і да чалавека заклікаюць нас прымаць актыўны удзел у нашым вызваленні, у чыненні нас свабоднымі найперш ад граху, бо толькі тады чалавек будзе свабодны, калі ён будзе жыць у рамках права Божага. Словы «павінен так паступаць» або «не павінен» азначаюць не што іншае, як тое, што чалавек павінен паступаць згодна з воляю Божаю і ніколі супраць яе. Ніколі супраць яе, бо воля Божая – гэта збаўленне чалавека. Воля Божая, каб чалавек дасканаліўся, каб чалавек ішоў дарогай збаўлення і будаваў шчасце на гэтай зямлі і прыйшоў да вечнага шчасця ў небе. Божае так або не, гэта значыцца Божы закон, ён не абмяжоўвае свабоды чалавека. Вельмі часта сучасны чалавек, які імкнецца да абсалютнай свабоды, які кажа, што не існуе ніякой абсалютнай праўды, ён жыве ў рэлятыўным свеце. Усё змяняецца, павінны змяняцца і Божий закон таксама. Ён таксама кажа аб тым, што я хачу жыць свабодна, я хачу чыніць все так, як мне падабаецца, а Божий закон, ён абмяжоўвае мяне, абмяжоўвае мае магчымасці. Але, дарагія мае, напэўна, многія з вас водзяць машыны, з'яўляюцца вадзіцелямі. Але ці вадзіцель кажа, што семафор, які вісіць на скрыжаваннях нашых вуліц, абмяжоўвае яго волю. Ніхто з нас не кажа гэтага. Там ёсць зялёнае святло, там ёсць жоўтае святло, там ёсць чырвонае святло. І мы едзем толькі на зялёнае святло, бо мы ведаем, што станецца, што можа стацца, калі мы поедзем на чырвонае святло. Хоць у жыцці бывае по-рознаму, я памятаю яшчэ, уже вельмі гэта даўно, гадоў 30 назад, можа больш 40, у Тбілісі аднойчы, калі мы былі там, яшчэ ў савецкія часы, взяли таксоўку, ну, едзем, і чырвонае святло, і ты, водитель, проехал. Другі раз ён проехал, что ты робіш? А ён мне кажа, мастер едет, мастер знает. А потым далей едзем, і зялёнае святло, ён затрымаўся. Я говорю, ну что ты, я тебя не могу зразумець, под чырвонае едешь, под зялёнае не едешь, а что, если другой мастер со стороны едет? Ну, але мы не кажам, што абмяжоўвае. Таксама не можам казаць аб тым, што Божае права, Божы закон абмяжоўвае нашу свабоду. Мы ведаем, што ў прыродзе існуюць свае законы. І калі нехта хацеў бы дзейнічаць супраць гэтых законаў, адразу будзе катастрофа. І сёння вельмі, мы бачым, мы ведаем, што такое пінскія балоты. Гэта лёгкія Еўропы. Але ці сёння, пасля іх асушэння яшчэ ў савецкія часы, уже гэтыя балоты сталіся, калі вельмі суха, сталіся, можа, пінскай Сахарай. Бо там не чорнай Сахарай, не гэты светлы пясок, але чорны пясок нясе на людзей. Пылы ідзе, нічога не бачна. І чаго мы дабіліся? Які результат гэтага? Бо чалавек не падумаў, чаму гэта так ёсць. Таксама сёння, напрыклад, я ўжо гэта распавядаў неаднойчы, яшчэ раз скажу, ведаем, што ў Расіі вельмі многа рэкаў, вялікія рэкі, і рыбы вельмі многа заўсёды было, гэта заўсёды было нацыянальнае багацце. Сёння рыбы мала, сёння рыбы, якую ловяць у рэках, іх становіцца ўсё менш і менш. Чаму? Бо гэтыя вялікія рэкі перагарадзілі плацінамі. А мы ведаем, як рыба ідзе на нераст, яна павінна ісці
супраць цячэння, павінна ісці ўверх. А як гэтая рыба пройдзе, як ідзе, і там плаціна, уперлася ў плаціну. Ну, на гэтых малых плацінах на Волзе, дзе высокасць гэтай плаціны, розніца паміж вадой перад плацінай і за плацінай, ну, до 15, до 20 метраў, не больш. Ну, то там придумалі такія сходкі такія, па якіх цячэ вада, ну, і рыба павінна, так сказать, подплысці да іх і скакаць уверх, прыг-скок, уверх, і пераваліцца на другую сторону і далей плысці. Але рыба не закончыла ніводнага універсітэту, ніхто гэтага не вучыў. Яна не ведае гэтага. А як такія вялікія электрастанцыі, бо я сам на практыцы быў на Краснаярскай ГЭС, дзе 105 метраў розніца, якая мудрая рыба будзе, і колькі сілы трэба быць, каб скакаць так высока. Не кожны з нас пройдзе у 100-павярховы будынак. Дзякуй Богу, што няма яшчэ такіх, але павінны хочуць выбудаваць таксама такі. І прыводзіць да катастрофы. У маральным сэнсе, у духоўным сэнсе, незахаванне права Божага прыводзіць таксама да катастрофы. Трагедыя сям'і, маральная трагедыя, трагедыя моладзі, мы бачым яе сёння, алкагалізм, наркаманія, разводы, аборты, сёння эўтаназіі, сёння таксама дазволы ў некаторых краінах на саюзы гомасексуальныя, гэтак далей. Гэта ўсё знакі гэтай трагедыі. Трагедыі, якая сталася сёння сярод нас. Кажуць, напрыклад, што эўтаназія патрэбная, каб даць чалавеку магчымасць годна памерці, годна завяршыць гэтае жыццё. Але ці гэта праўда? Сёння мы ведаем, што Еўропа старэе. І стары кантынент, ён называецца не толькі старым, што ён стары з сваёй гісторыяй, але старымі людзьмі. І сёння ўсё больш і больш пенсіянераў. І сёння малады чалавек, які працуе, павінен працаваць на большую колькасць пенсіянераў. А хто хоча свае грошы аддаваць? Не хоча. Ну, то дадзім магчымасць чалавеку завяршыць жыццё. У гэтым уся праўда. Праўда, сёння ў гэтай эканоміцы. Сёння цяжка ўявіць сабе сучасны свет без мас-медыі. І сёння мас-медыя кожны дзень нас бамбардуюць інфармацыяй пра розныя катаклізмы, пра розныя войны, тэрарыстычныя акты, гвалты, карупцыі, гэтак далей. Але адкуль гэта ўсё? Адкуль гэтыя анамаліі ў жыцці? Ад таго, што чалавек не захоўвае права Божае. Каб захоўваў, ну то тады, напэўна, пра гэта мас-медыі сёння не вельмі пісалі бы, бо гэта іх не цікавіць. Ім патрэбна нешта такое печанае, жаренького чего-то все хотят. Ну, бо тады толькі чытаюць. І калі мы паглядзім на нашае жыццё, мы бачым, што ўсе праблемы распачынаюцца ад таго, што мы не захоўваем гэтага права Божага. Вялікі папа Ян Павел II казаў, што Божая любоў, якая праявілася ў яго сэрцы, асабліва праз крыж Езуса Хрыста, дамагаецца ад чалавеку паслядоўнага акту. Бог нас любіць, Бог прыходзіць да нас сваім законам, і мы таксама павінныя з любоўю адказаць на гэты закон, прыняць гэты закон. Не дзейнічаць супраць гэтага закону, а жыць паводле закону і гэтым самым быць гарманічна з законам Божым, будаваць нашае жыццё і будаваць гэты свет, у якім мы жывем. Таму вельмі актуальнымі з'яўляюцца словы кнігі высловаў Саламонавых. «Будь мудрый, сыне мой, і радуй сэрца маё, а я буду мець што адказаць лихаслоўцу майму». Мы радуем сэрца Божае праз захаванне Божага права. І таму няхай гэты дзень моладзі, прысвечаны закону Божаму, схіліць нас да таго, каб кожны з нас будаваў сваю будучыню на маральных падмурках, на падмурках Евангелля, а прадусім на падмурках Божага закона. Бо сапраўды тады мы будзем жыць у гармоніі з Богом, у гармоніі з бліжнім сваім, у гармоніі са светам, у якім мы жывем, і будзем будаваць шчасце на гэтай зямлі, каб асягнуць шчасце вечнае ў небе. Дзякую за увагу.